Наступны прыпынак тралейбусны парк. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, пры выхадзе з транспартнага сродку не забывайце свае рэчы. Прыпынак тралейбусны парк. Наступны прыпынак Брылеўская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, уступайце месцы для сядзення пасажырам з дзецьмі дашкольнага ўзросту, цяжарным жанчынам, інвалідам і пажылым людзям. Прыпынак Брылеўская. Наступны прыпынак Ташкенtsкі праезд. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў транспартны сродак здымайце заплечнікі і перавозьце іх у руках. Прыпынак Ташкенtsкі праезд. Наступны прыпынак Ташкентская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, каб пазбегнуць падзення падчас паездкі ў гарадскім пасажырскім транспарце, трымайцеся за поручні. Прыпынак Ташкентская. Наступны прыпынак дыспетчерская станцыя Чыжоўка. Канцавы прыпыначны пункт. Калі ласка, пакіньце транспарт. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак дыспетчерская станцыя Чыжоўка 6. Канцавы прыпыначны пункт. Калі ласка, пакіньце транспартны сродак.
Наступны прыпынак Ташкентская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, пры выхадзе з транспартнага сродку не забывайце свае рэчы. Прыпынак Ташкентская. Наступны прыпынак Ташкентскі праезд. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, пры выхадзе з транспартнага сродку не забывайце свае рэчы. Прыпынак Ташкентскі праезд. Наступны прыпынак Брылеўская. Дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, пры выхадзе з транспартнага сродку не забывайце свае рэчы. Прыпынак Брылеўская. Наступны прыпынак тралейбусны парк. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, пры выхадзе з транспартнага сродку не забывайце свае рэчы.
Припинок. Тролейбусний парк. Наступний припинок. Диспетчерская станция Ангарская 4. Концевой припыночный пункт. Коли ласка, покиньте транспортный срок. Осторожно, двери зачиняются. Поважаныя пассажиры, уступайте месцы для сядзення пассажирам с детьми дошкольного узросту, цяжарным жанчынам, инвалидам и пожилым людям. Припинок. Диспетчерская станция Ангарская 4. Концевой припыночный транспортный срок. Коли ласка, покиньте транспортный срок. Наступный припынок. Троллейбусный парк. Осторожно, двери зачиняются. Поважаныя пассажиры, при уваходе у транспортный сродак здымайте запаснікі и перавозьте их у руках.